У тым, што вышыванка пазасезонны тренд у гардэробе брэстаўчан ужо ніхто не сумняваецца. У самых розных інтэрпрэтацыях яркія, спакойныя сімвалы даўгалецця і дабрабыту ўдала ўпрыгожваюць прадметы адзення і падкрэсліваюць індывідуальнасць. Дрэс-код удзельнікаў свята вышыванкі адпавядаў надвор'ю і падзеі. Тэматычны прынт можна было сустрэць і на дваколавым транспарце гараджан, і на жаночых сумачках, і ўпрыгожаннях. Арганізатары паклапаціліся і пра тых, хто прыйшоў без шматвекового символа. Мы приучаем молодежь любить свой орнамент, узнавать про него. И, скажем так, в последнее время уже среди молодежи это стало модно ходить в вышиванках. И я думаю, что сегодня к нам придут очень много молодых ребят и девчонок, которые придут в своих вышиванках, может быть, в своих вышиванках своего региона, не только города Бреста. Свята з нацыянальным каларытам не на жарт запаліла настрой брэстаўчан, якія паспелі засумаваць па такіх сустрэчах. Пляцоўка на Набярэжнай ператварылася ў арт-прастору. Кожны куток тэматычны. У эпіцэнтры канцэрт з узнагароджаннем прызёраў конкурсаў ад БРСМ. Але не толькі гэтым запомніцца свята вышыванкі ўзору 2020-го. Веламаршрут прадуманы арганізатарамі дасканала. Падарожжа склалася з наведвання сімвалічных месцаў абласнога цэнтра. Я думаю, что это очень интересное мероприятие, потому что молодежь не только может покататься на самокатах, но и также приобщиться к истории города Брест и в целом истории Беларуси. Дзень вышыванкі так прыжыўся ў Брэсце, што правядзенне яго ў іншым несвяточным фармаце уявіць складана. Ва ўсякім разе так палічылі арганізатары і ўжо ў трэці раз сабралі дзесяткі актыўных людзей у жывапісным месцы Брэста. Люблю веломероприятия, так как это еще совпало с Днем вышиванки, то после работы почему бы и нет. Мы должны праздновать этот праздник, так как мы, белорусы, мы должны знать свои корни. И я очень рада, что смогла запечатлеть даже на память себе, сделать фото именно вышиванки. Наймалодшаму нацыянальнаму святу дню вышыванкі сёлета споўнілася 5 гадоў. У Брэсце ён прайшоў у трэці раз, але па ўсіх канонах і з характэрным святочным размахам брэсцкай моладзі. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».